Мне сёння 40. Так, былі часы, калі я была маладзейшая, спрытнейшая, можа, страйнейшая, але падабаюся я сабе найбольш менавіта цяпер. Менавіта такой. Таму што чым далей, тым цікавей. Чым далей, тым прасцей. Спакайней, упэўненей, радасней. І я бачу ў гэтым Божую задуму. Нам дадзена цэлае жыццё, каб знайсці свае шляхі, каб максімальна наблізіцца да таго ідэальнага вобраза, якім задумаў нас Бог. А калі ты ўсё яшчэ баішся старасці, прапаную пагаварыць пра гэта. Запрашаю на утульную тэрыторыю жанчын надзеі. Жанчыны надзеі. Вітаю, дарагія дзяўчаткі! Я, Тацяна Немчанінава, сёння пасталела на 1 год. Прызнаюся, ўжо не адчуваю сябе жвавай, заўсёды актыўнай, бадзёрай. Усё больш цягне не на прыгоды, а ціхенька пасядзець дзе-небудзь. Там звяло, тут заламала, тут закалола. Заўважаю свае знешнія перамены, але ні пра што не шкадую. У маім узросце мне падабаецца ўсё. Мы з вами жывём у эпоху эйджызму. Мода, б'юці-сфера, сусветны маркетынг выразна праяўляюць дыскрымінацыю людзей па ўзросце. Гэта і адмова ў найме на працу, асабліва пасля 40-50 гадоў, або ўпрасоўванне па кар'ернай лесвіцы. Гэта культ маладосці, худабы і падцягнутасці ў мадэльнай сферы. У медыцыне часта схільныя спісваць сімптомы на старасць без належнага абследавання. Рэклама навязвае нам вечную маладосць. Існуе стэрэатып, што пажылыя павінны прысвячаць сябе толькі ўнукам і не маюць права на актыўны лад жыцця. Згодна з дакладам ААН, кожны другі чалавек у свеце прытрымліваецца эйджысцкіх поглядаў. Уявіце сабе, палова насельніцтва зямлі цураецца старасці. Насамрэч, прычына часта палягае ў страху уласнага ўзросту. Людзі баяцца зазірнуць у вочы сваёй будучыні, баяцца быць бездапаможнымі і непрывабнымі. І я прапаную нам з вамі ўбачыць каштоўнасць гэтага ўзросту. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына. Прадмова да Бібліі. Лекі для цела. Калі іншыя людзі не паважаюць старасць, гэта эйджызм, а калі ты баішся ўласных гадоў, гэта герантафобія. Адна з самых распаўсюджаных фобій. Яна хавае ў сабе ірацыянальныя страхі, напрыклад, страх смерці, страх страты прывабнасці, нямогласці. Я асабіста не баюся ні смерці, ні старасці, бо мы ўсе там будзем. Не прыдумалі ж мы гэту жыццёвую заканамернасць, і не нам з ёй змагацца. Вось калі Бенджамін Баттон у фільме, памятаеце, нарадзіўся адразу старым, гэта незвычайна, гэта вылучае яго і адрознівае ад іншых, і менавіта таму непрыемна. А быць старой у старасці – гэта не ненармальна, гэта норма. Мне не падабаецца, калі 70-гадовая жанчына імкнецца выглядаць як 30-гадовая. Ёсць уражанне, што мяне хочуць падмануць, з'яўляецца недавер да чалавека і нават шкадаванне, навошта яна змагаецца з Богам. А вось немаладыя жанчыны, якія ўмеюць прыгожа паднесці свой узрост, выклікаюць захапленне. Я люблю глядзець фотасесіі пажылых людзей, захоўваю сабе скрыншоты з інтэрнэту і пераглядаю іх. Мне думаецца, што па-сапраўднаму чалавек можа быць шчаслівым менавіта ў старасці. Калі нікуды не трэба бегчы, нічога дасягаць, нічога нікому даказваць, калі ўжо ўсё ёсць, а чаго няма, тое і не трэба. З'яўляецца упэўненасць і глыбіня. Забіраючы ў сябе старасць, мы пазбаўляем сябе гэтага таямнічага супакою. Зноў трывожымся, перажываем, імкнемся быць не тым, кім з'яўляемся. На фотаздымках незнаёмых сівых жанчын, якія я захоўваю, немагчыма не заўважыць іх вочы. Яны свецяцца патаемнай радасцю, якая пакуль недасяжная мне. І я планую атрымаць яе разам са сваёй старасцю. Быць жанчынай – дар Божы. Старэнне – гэта натуральны працэс, які нельга спыніць. Са старэннем мусіць прыходзіць досвед, мудрасць, вывучаныя ўрокі і выпраўленыя памылкі.
Не да ўсіх, на жаль. Магчыма, узроставая мудрасць недасяжная менавіта тым, хто супрацьстаіць ёй уколамі маладосці. Нашыя жыццёвыя прыгоды адлюстроўваюцца на нашых тварах. І гэта вельмі каштоўная карта, якую я не хачу прамяняць на нерухомыя ад ботаксу мышцы. Пры гэтым старасць не адмяняе неабходнасці сачыць за сабой. Наадварот, мы мусім выглядаць прыгожа і пры гэтым адпаведна. Так, сучасная касметалогія дазваляе значна больш, чым маглі сабе дазволіць нашы мамы, але праходзіць курс лімфадрэнажнага масажу і рабіць пластычную аперацыю, згадзіцеся, розныя рэчы. Узрост надае шарму. Жанчына, якая ўмее павярнуць свае гады на сабе на карысць, гэта прывабная жанчына. Сталасць можа быць прыгожай і якаснай, і мы самі можам зрабіць яе такой. Калі нашыя дзеці ўваходзяць у падлеткавы перыяд, мы стараемся падрыхтавацца, праўда? Чытаем адпаведную літаратуру, слухаем лекцыі, вебінары, выпускі жанчын надзеі пра выхаванне. Мы ведаем, што гэта можа быць няпросты час, але яго трэба прайсці. Чаму б так жа не падысці да старасці? Да яе можна і варта рыхтавацца. Тое, чым мы жывём у маладым узросце, як праходзім іншыя перыяды, чым напаўняем сваё жыццё, вызначае тое, якімі мы увойдзем у той самы ўзрост. Падумайце зараз пра сваіх знаёмых пенсіянераў. Ці ўсе яны нямоглыя? Упэўненая, знойдзецца і не адзін, хто катаецца на веласіпедзе, вандруе, піша карціны, шые цацкі. Я сябрую з жанчынай узросту маёй маці. Яна наведвае большасць культурных мерапрыемстваў, ездзіць на выставы ў іншыя гарады, далучаецца да экскурсій. Пры гэтым яе падводзіць здароўе, арганізм ужо не працуе гладка. Але гэта не спыняе яе, бо ўзроставыя хваробы таксама натуральная з'ява. Зношваецца адзенне, стачваюцца нажы, ламаюцца аўтамабілі. Наша цела таксама марнее, і ўсе органы пачынаюць барахліць. Мы не бясконцыя фізічна. Наша душа бессмяротная, а абалонка мае пачатак і мае канец. І радуйцеся, што вы не Бенджамін Баттон, што кволасць прыходзіць толькі пад канец. Няхай яна вас не палохае і не прымушае сядзець дома, бо для чаго тады берагчы здароўя, калі не дазваляць сабе жыць? Паспрабуйце мець зносіны з актыўнымі і пазітыўнымі пажылымі людзьмі. Іх прыклад дапаможа разбурыць стэрэатыпы пра старасць. Каб у старасці мець менш балячак, трэба клапаціцца пра сябе загадзя. Вядзі здаровы лад жыцця. Правільнае харчаванне, фізічная актыўнасць і адмова ад шкодных звычак дапамагаюць пачувацца лепш і зніжаюць страх перад хваробамі. Падцягнутая рэгулярнымі трэніроўкамі цела – гэта бонус, а не неабходнасць. З гадамі знешне адыходзіць на другі план. Вас не будзе хваляваць, як вы выглядаеце настолькі ж моцна, як у маладыя гады. Я не хачу прапусціць нешта важнае, зацыкліваючыся на знешніх праявах узросту. Больш не хачу траціць каштоўны час на гадзіны перад люстэркам. Калісьці шопінг быў маім любімым заняткам. Цяпер мне шкада праводзіць сваё жыццё ў крамах. Ёсць рэчы цікавейшыя, чым зморшчынкі вакол тваіх вачэй і новая сумачка. Каб пазбавіцца ад страху старасці, пачні з маладосці збіраць сваю фінансавую падушку. Адкладай грошы з думкай, што клапоцішся пра свой камфорт і незалежнасць у будучыні. Звычка вучыцца новаму таксама дапамагае ад герантафобіі. Па-першае, фармуюцца новыя нейронныя сувязі. Гэта трэніруе наш мозг. Па-другое, разнастайныя хобі не даюць згасаць у старасці. Чытайце, цікаўцеся жыццём, адкрывайце тое, чаго не ведалі раней. Развіццё актуальна ў любым узросце. Тым больш, тэхналогіі ў сучасным свеце змяняюцца вельмі хутка. Спрабуйце не адставаць ад прагрэсу. Вучыцца і разбірацца, канешне, даўжэй і складаней, чым сказаць «я не разумею, ніколі не змагу засвоіць гэта». Маладыя таксама выдаткоўваюць час, каб унікаць у новае. У іх гэта праходзіць хутчэй, чым у пажылых, але нічога не прыходзіць само з лёту. Прыкласці высілак або махнуць рукой – гэта заўсёды наш выбар. І ён уплывае на якасць нашага жыцця. Засвой нейкае хобі і трэніруй эмпатыю.
Калі чалавек усё жыццё нешта ствараў або дапамагаў іншым, яму важна працягваць рабіць гэта. Магчыма, з узростам у меншым аб'ёме, але важна, каб гэта заставалася складнікам яго жыцця. Вучыся аптымізму. Калі ты завядзеш звычку бачыць добрае ў звычайных рэчах, ты зможаш радавацца ў любым узросце. Старасць – гэта не гора, не катастрофа, гэта толькі новы жыццёвы этап. Не горшы і не лепшы за іншыя. Ты можаш выбраць заставацца сабой, той самай, якой была раней. Так, арганізм працуе па-іншаму, цела змяняецца, энергіі менш, але ты ўсё яшчэ тая самая. Ты ўсё яшчэ умееш смяшыць і смяяцца, можаш адчуваць, камунікаваць, дапамагаць. Ты выбіраеш, як табе жыць. Вялікая бяда старасці не хваробы, а страчаны сэнс. Ты застаешся чалавекам, які па-ранейшаму мае патрэбы і жаданні. Не абавязкова шукаць новыя сэнсы ў старасці, стварай іх загадзя. Укладайся ў адносіны. Не толькі з роднымі, пашырай кола, нарошчвай сацыяльныя сувязі. Яны дапамагаюць у любым узросце. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць. Не губляць надзеі і дарыць яе іншым. Якое дрэва табе падабаецца больш? Кволы саджанец, які гнецца ад ветру і патрабуе падпору, ці высачызны стары дуб, які і ад сонца закрые, і ў дождж схавае, і на галінах сваіх вытрымае цябе? Дрэва можа выканаць сваё прызначэнне менавіта ў старасці, а маладое дрэва толькі рыхтуецца і праходзіць свой шлях да паклікання. Нешта ў гэтым ёсць і чалавечае. У мяне вялікія планы на старасць. Я нарэшце буду мець шмат вольнага часу і змагу займацца тым, на што яго не хапала, пакуль дзеці раслі. З узростам да нас прыходзяць адказы на вечныя пытанні. Мы пачынаем разумець тое, чаго не разумелі да гэтага. Я ніколі не сумую па маладосці. Яна такая нявопытная і дурная. Калі запытацца, які ўзрост мне падабаецца найбольш, я заўсёды адказваю гэты. Бо кожны наступны год усё лепш і цікавей. Зараз мы паслухаем музычную кампазіцыю, а далей пачытаем, што Біблія кажа пра старасць. О, ласки дар, Ісус адзін збаўца, і што яшчэ нябёсаў мне прасіць, Ён мае моц
гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына. Прадмова да Бібліі. Лекі для душы. Дарагія дзяўчаткі, сёння мы разважаем пра пажылы ўзрост і яго плюшкі. Напішыце, калі вы ўжо дасягнулі сталасці, чым прыемны для вас гэты перыяд. Калі Бог стварыў сусвет, ён запусціў у рух поры года, змену сезонаў і працэс старэння. Ува ўсёй прыродзе, у тым ліку і ў чалавеку, старэюць расліны, жывёлы, старэем мы. Калі ты ўсведамляеш задуму Бога, ты разумееш, наколькі цудоўна спазнаваць усе этапы. У кнізе «Эклезіяст» чытаем 3 раздзел. Для ўсяго ёсць свой тэрмін і час для кожнай рэчы пад небам. Час нараджацца і час паміраць. Час садзіць і час вырываць тое, што пасаджана. Старасць – гэта не пакаранне. Біблія выразна паказвае яе як узнагароду і дабраславенне ад Бога. У першай кнізе Валадароў 3.14 чытаем слова Господа да Саламона. «А калі ты будзеш хадзіць шляхамі маімі, калі будзеш захоўваць прыказанні мае, я зраблю доўгімі дні твае». У быцці 15.15 Бог абяцае Абрагаму шматлікія дабраславенні, дае прароцтвы на яго жыццё і жыццё яго нашчадкаў і кажа пра добры канец для Абрагама. Вось у чым ён. Ты пойдзеш да бацькоў сваіх у супакоі і будзеш пахаваны ў добрай старасці. Зноў прыгадаем 91-й псальм, пра які мы ўжо размаўлялі ў кантэксце старасці. Бог абяцае сваю абарону таму, хто выбраў яго. Доўгімі днямі насычу яго і дам убачыць збаўленне маё. Адно з Божых прыказанняў, запісаных на скрыжалях Майсея, гучыць так: «Шануй бацьку твайго і маці тваю, каб падоўжыліся дні твае на зямлі, якую Господ Бог твой дае табе». Даўгалецце, як узнагарода за паслухмянасць Богу, гучыць у кожным з прыведзеных урыўкаў. У культуры часоў святога Пісання вяршыняй была мудрасць, і паколькі яна набываецца з вопытам і ўзростам, старэйшыя людзі карысталіся павагай. Старыя маюць мудрасць, а хто жыве доўга – разуменне. Чытаем у кнізе Йова 12.12. Бог усё жыццё адточвае наш характар, каб мы маглі прыносіць карысць іншым, быць удумлівымі, менш імпульсіўнымі, здольнымі глядзець глыбока і далёка, быць ураўнаважанымі і спагадлівымі, каб мы ўмелі слухаць. Гэтая доўгая падрыхтоўка прызначана для пажылых людзей, каб яны сталі старэйшынамі ў грамадстве. Менавіта так і тады людзі раскрываюць Божую задуму для іх. А хто мы такія, каб супрацівіцца ёй? Таму я асабіста чакаю старасці як палёгкі, калі навучуся нарэшце абыходзіцца сама сабой і ўмела карыстацца тымі дарамі, якія ўклаў у мяне Господ. Як выдатна запэўнівае нас Бог праз прароцтва Ісаі ў 46 раздзеле: «І да старасці вашай я той самы, да сівізны я буду трымаць вас». Дарагая дзяўчынка, давай разам памолімся. Божа, дзякуй табе за новы год майго жыцця. Дзякуй за тое, што ты святкуеш яго са мной і даеш радасць. Дзякуй, што ты раскрываеш нам каштоўнасць тваёй задумы, што дапамагаеш адкапваць дары, якія склаў унутры нас, што з гадамі іх усё больш. Я прашу цябе за кожнага, хто зараз моліцца з намі. Пакладзі, Божа, на сэрца пакору тваёй задуме. Дай з удзячнасцю прымаць старэнне і не палохацца ўзроставых пераменаў, ва ўсім давяраючы табе. Падоўжы нашыя дні на зямлі ў паслухмянасці табе. Пашлі нам прыгожую і годную старасць. Дапамажы назапашваць мудрасць і быць добрым прыкладам для маладых. І будзь навечна з намі. У імя Ісуса Хрыста. Амен. Бога слави, о моя душа.
славу святое ім'я, як ніколи спявай, о душа, слава Божає ім'я. Пачаўся дзень, зранку сонца ўстала, і час спяваць табе ізноў. Што б ні было і што бы ні чакала, дай мне спяваць і пакуль прыйдзе ноч. Бога добра славі, о моя душа, славу святое ім'я, як ніколи спявай, о душа, слава Божає ім'я. Ти щодрий на любов, повольний у небі, великий, вечний, добрий ти. Про ласку твою обвещу я у спеве. По 10 тисяч я знайду причин. Бога добра слави, о моя душа, славу святое ім'я, як ніколи спявай, о душа, слава Божає ім'я. Бога добра слави, о моя душа, славу святое ім'я, як ніколи спявай, о душа, слава Божає ім'я. Ось прийде день, коли вже сил не стане, і час наблизиться конца моего. Тебе, душа моя, спявать протягне. І 10 тисяч год і звиша год. Бога добра слави, о моя душа, славу святое ім'я, як ніколи спявай, о душа, слава Божає ім'я. Бога добра слави, о моя душа, славу святое ім'я, як ніколи спявай, о душа, слава Божає ім'я, слава Божає ім'я, слава Божає ім'я. Скарбонка. Дарагія дзяўчаткі, сёння мы пераканаліся, што мы цудоўныя ў кожным узросце, калі ідзем за руку з Богам. Ён і ў старасці падрыхтаваў для нас шмат бонусаў. Трэба проста не змагацца, а прыняць іх з удзячнасцю. Кожны дадатковы дзень – гэта дар жыцця ад Господа, магчымасць атрымаць яго любоў і клопат, і магчымасць падарыць сваю любоў і клопат камусьці. Ведаеце, не ўсе стасункі ў нашым жыцці гладкія, і часта патрэбны час, каб да чагосьці дайсці, штосьці зразумець. Няхай узрост ідзе нам на карысць, залагоджвае і змякчае нашыя сэрцы.
У радасці прымаем восень свайго жыцця і чытаем верш Сергея Законнікава «Вецер галін не хістае». Вецер галін не хістае, звонкім люсцём не шуршыць. Восень стаіць залатая і на зямлі, і ў душы. Лёд павуцінкі іскрыстай, першага інею след. Моўчкі, празрыста, урачыста свеціцца мудрасцю свет. Ты з ім даўно ў ціхай змове, родную ён пазнае. Столькі святла і любові вочы праменяць твае. І ў безгалоссі прыроды, пэўна, ясней, чым калі, рэхам адклікнуцца годы, што ў гэты дзень прывялі. Вецер галін не хістае, кружаць лісцёвыя сны. Восень мая залатая, восень з паглядам вясны. Скарбонка. Дарагі дзяўчаткі, а вы і ёсць сама вясна у любым сезоне, бо быць жанчынай – гэта дар Божы. Распавядайце, калі ласка, пра свае стасункі з узростам. Дзяліцеся сакрэцікамі і лайфхакамі. Пішыце на e-mail womenofhopebell у адно слова @gmail.com або па адрасе Транссусветнае радыё, праграма «Жанчыны надзеі», паштовая скрыня 45, індекс 224 020, горад Брэст 20. І падпісвайцеся на тэлеграм-канал «Жанчыны надзеі». Там наша ўтульная тэрыторыя падтрымкі і прыняцця. Я, Тацяна Немчанінава, была рада правесці гэты час з вамі. Вы цудоўныя заўсёды. Божых дабраславенняў, мае дарагія жанчыны надзеі. Ты паставіў мяне быць слугою тваім, быць святлом зямлі, абвяшчаць маладарства і царства тваё, быць пророкам духу вілі, зводзіць твой агонь на гэтую зямлю, быць воінам тваім, разбураць царства цемры, несці правду твою, о, Отец, свою волю з'яві. Я хочу ходить твоими шляхами, я хочу иметь в сердце твое жадание, я хочу исполнять только волю твою. О, Отец, я тебя люблю, я хочу ходить твоими шляхами, я хочу иметь в сердце твое жадание, я хочу исполнять только волю твою. О, Отец, я тебя люблю, Господь выбрал меня, буду верным ему, умацуя слово своим, твою волю покорным духу приму, и по шляху правды пойду. На твердыне твоей я збудую життя, твой закон у сердце моим, хай же в усты мои славить Бога моего, а мой розум хвалится им. Я хочу ходить твоими шляхами, я хочу иметь в сердце твое жадание, я хочу исполнять только волю твою. О, Отец, я тебя люблю, я хочу ходить твоими шляхами, я хочу иметь в сердце твое жадание, я хочу